Припинок. Мікрараён Зарэчны. Наступны припинок. Новые. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок. Новые. Автобус рухается по маршруту номер 53. Припинок. Новые. Наступный припинок. Грибоедова. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок. Грибоедова. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок. Грибоедова. Наступный припинок. Сальникова. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок. Сальникова. Припинок. Сальникова. Наступный припинок. Махновіча. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок. Махновіча. Припинок. Махновіча. Наступный припинок. Гостиница «Беларусь». Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок. Гостиница «Беларусь». Паважаныя пассажыры, не забывайте своечасова аплачваць праезд. Разовые проездные билеты можно набыць у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Гостиница «Беларусь». Наступны прыпынак. Проспект Машерова. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак. Проспект Машерова. Прыпынак. Проспект Машерова. Наступный прыпынак. ЦУМ. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак. ЦУМ. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Прыпынак. ЦУМ. Наступный прыпынак. Ленина. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак. Ленина. Автобус рухается по маршруту номер 53. Прыпынак. Ленина. Наступный прыпынак. Сквер Иконникова. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак. Сквер Иконникова. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак. Сквер Иконникова. Наступный прыпынак. Плошча Ленина. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак. Плошча Ленина.
Припинок – площа Леніна. Наступний припинок – парк 1 мая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – парк 1 мая. Припинок – парк 1 мая. Наступний припинок – пригородний вокзал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – пригородний вокзал. Поважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак – пригородный вокзал. Наступный прыпынак – городская больница номер 1. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак – городская больница номер 1. Поважаныя пассажиры, будьте уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак – городская больница номер 1. Наступный прыпынак – добрая, осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак – добрая, прыпынак добрая, наступный прыпынак Осипенки, осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак Осипенки, прыпынак Осипенки, наступный прыпынак Чернинская, осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак Чернинская. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. прыпынак Чернинская, наступный прыпынак автобаза сувязі. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак автобаза сувязі. Поважаныя пассажиры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак автобаза сувязі. Наступный прыпынак водоканал, осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак водоканал, прыпынак водоканал, наступный прыпынак городская, осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак городская. Поважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак Городская, наступный прыпынак плоско.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Плоска. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Прыпынак. Плоска. Наступны прыпынак. Вуліца Серафіма Сароўскага. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Серафіма Сароўскага. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак. Вуліца Серафіма Сароўскага. Наступны прыпынак. Сасновая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Сасновая. Прыпынак. Сасновая. Наступны прыпынак. Могілкі плоска. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Могілкі плоска. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняецца, пасажыру забаронена ўваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак. Могілкі плоска. Наступны прыпынак. Сасновая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Сасновая. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 53. Прыпынак. Сасновая. Наступны прыпынак. Інвалюкс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Інвалюкс. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак. Інвалюкс. Наступны прыпынак. Вуліца Пралескавая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Пралескавая. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Вуліца Пралескавая. Канцавы прыпынак.